падвалі вынікі работы ў 2016 годзе. Сярод галоўных дасягненняў скарачэнне часу правядзення мытных аперацый на 20%. За год гомельскія мытнікі спынілі больш як 3000 парушэнняў, у тым ліку 69 спроб дачы хабару. Раскрыты 52 злачынствы, прычым амаль усе крымінальныя справы былі звязаны з перамяшчэннем выбуховых, наркатычных, псіхатропных і іншых забароненых рэчываў. Усё гэта дазволіла стварыць больш бяспечныя ўмовы для ўдзельнікаў знешнеэканамічнай дзейнасці і грамадзян, якія перасякаюць мяжу. У рэспубліканскі бюджэт гомельская мытня ўнесла больш як 1,5 мільярда рублёў. План выкананы на 101%. Падчас сходу кіраўніцтва і асабісты састаў ведамства не толькі падвялі вынікі мінулага года, але і акрэслілі задачы на 2017. Падводзя ітог работы таможні ў 2016 году, будем говорить о том, что основные задачи, стоящие перед таможней, выполнены. В ближайшем будущем, с учетом предстоящего подписания проекта Кодекса Евразийского экономического союза, ну, наверное, это будет основное нововведение, которое планируется с 1 июля 2017 года. Остальная работа будет проводиться в соответствии с утвержденными планами на 2017 год. Лепшым супрацоўнікам гомельскай мытні ўручылі ганаровыя граматы і нагрудныя знакі мытнага камітэта Рэспублікі Беларусь за адзнаку.